Электронную версию книг Франциска Скарыны прэзентуе да Дня беларускага пісьменства музей беларускага кнігадрукавання. Да грандыёзнага свята ў Полацку засталіся лічаныя дні. Свае праекты да гэтай маштабнай рэспубліканскай падзеі рыхтуюць усе установы культуры і адукацыі горада. Наш корэспандэнт Ольга Шмаргун раскажа пра некаторыя з іх. У музеі беларускага кнігадрукавання завяршаюцца апошнія будаўнічыя работы. Цэнтральны ўваход у будынак пакуль яшчэ закрыты, ідзе рамонт фасадаў. Затое ўнутры ўсё гатовае да свята. У год 500-годдзя беларускага кнігадрукавання важнейшая асоба Франциск Скарына, беларускі першы друкар. У музеі цалкам абноўленая друкарня яго часоў. Новы выгляд набыла ўся скарынаўская зала. Да свята тут прэзентуюць электронную версію кнігасветніка, рыхтуе музей і яшчэ некалькі унікальных праектаў. Першы гэта арт-праект шляхамі Скарыны з Белгазпромбанкам, які прэзентуе ў Полацку малую падарожную кніжку Франциска Скарыны, якую наш славуты першы друкар выдаў у Вільні ў 1522 годзе. Другі праект – гэта выстаўка «Люда паспалітаму к добраму навучэнню», выстава псалтыроў з кніжных і музейных збораў Беларусі. Арт-праект «Полацкая друкарня» прэзентуе падчас Дня беларускага пісьменства мясцовая дзіцячая мастацкая школа. Да 500-годдзя айчыннага кнігадрукавання тут стварылі стылізаваную мадэль друкаванага прэсу. Школьнікі асвойвалі на ім графічныя тэхнікі і стваралі ўласныя гравюры. Разам з педагогамі надрукавалі некалькі сотень работ. Цяпер яны складуць асобную экспазіцыю, а ўсім жадаючым падчас свята прапануюць паспрабаваць сябе ў друкарскай справе. Для того, чтобы сделать отпечаток, нужно очень крепко его прижать. Да? Поэтому это пресс. Вот этот пресс, здесь нужна сила, сила мужская. Безусловно, дети сами справиться не могут. И поэтому учителя наши очень помогают закрутить. Можно отпечатка сделать огромное количество, но ни один из них не будет похож на другой. Дзень беларускага пісьменства старажытны Полацк будзе прымаць у трэці раз. Сімвалічна, што свята пройдзе менавіта на радзіме Франциска Скарыны ў год, калі краіна адзначае 500-годдзя айчыннага кнігадрукавання. А самому Полацку спаўняецца 1155. Да свята горад значна абнавіўся. Каля Сафійскага сабора на беразе заходняй Двіны з'явіўся новы памятны знак «Полацк калыска беларускай дзяржаўнасці». Працэс яго монтажу кантраляваў скульптар Уладзімір Піпін. Кампазіцыя важыць 8 тонн, яе вышыня больш за 5 метраў. Аўтар прызнаецца, праца над памятным знакам аказалася складанай і вельмі адказнай. Любой образ, он требовал детальнейшего изучения. Огромное количество людей помогало. Достаточно серьезный труд. Нацыянальнае свята Полацк рыхтуецца прымаць 2-3 верасня. У старажытным горадзе чакаюць каля 1000 гасцей. Ольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, Леонид Табола. Навіны Полацк.